Всім привіт! Добрый день, я Паша. Я Віка. І сёння вандроўныя пташкі прыляцелі у... Духоўнае сэрца Беларусі. А якое яно гэта духоўнае сэрца? Глядзіце ў нашым відосе. Гэта Жыровічы, наш святы куток. Яго гісторыя налічвае ўжо 5 стагоддзяў. Згодна з паданнямі, у 15 стагоддзі дзеці знайшлі тут нерукатворны абраз Маці Божай. Натхнёныя гэтым цудам, мясцовыя жыхары ўзвялі тут святую праваслаўную абіцель. У 17 стагоддзі манастыр быў перададзены уніятам. Тут жылі манахі, будаваліся новыя цэрквы, і таксама тут знаходзілася рэзідэнцыя уніяцкага біскупа Язафата Кунцевіча. Па скасаванні царкоўнай уніі ў 19 стагоддзі тут размясціўся праваслаўны манастыр. Пасля Першай сусветнай вайны манастыр быў занядбаны, але праваслаўная царква яго аднавіла, і службы ў розных цэрквах уже сталі праводзіцца няспынна. Пасля Другой сусветнай вайны манастыр быў таксама невялікім занядбанні, але ў 90-е, калі Беларусь стала незалежнай, адрадзілася і царкоўнае духоўнае жыццё святой жыровіцкай абіцелі. За мной знаходзіцца Яўлінская царква, і гэта самая старажытная царква з усяго комплексу. А гісторыя пабудовы гэтай царквы вельмі цікавая. Другі раз з'яўленне іконы было якраз на гэтым месцы. Ікона з'явілася на камень. Гэты камень, на якім была знойдзена ікона, стараліся крышку пашчапаць паломнікі, якія сюды прыходзілі, для таго, каб хоць крышку захаваць гэты камень, і была пабудавана гэтая царква. Гэты камень быў туды змешчаны. І, дарэчы, ён знаходзіцца там і па сёння. Архітэктурны стыль яўленскай царквы – наша віленская барока. Але ёсць тут і не зусім дарэчныя да будовы 19 стагоддзя. Асабліва гэта добра бачна на акварэлі Напалеона Орды. Ззаду за мной вы бачыце крыжа-узвіжанскую царкву. Такіх цэркваў па свеце ёсць толькі дзве. Адна знаходзіцца тут, другая ў Рыме. Гэта вельмі цікавая царква, таму што далей там унутры будуць прыступкі. Гэта так званая Санта-Скала, лесвіца, па якой збаўца падымаўся на суд да Пілата. Зараз мы пройдзем у самы галоўны храм манастыра, гэта Успенскі сабор. Весь час ён з'яўляўся цэнтральным храмам усяго манастырскага комплексу. Ва Успенскім саборы захоўваецца абраз Маці Божай Жыровіцкай, але ў іканастасе сабора, да якога цягнуцца паломнікі з усіх куточкаў, знаходзіцца копія таго цудадзейнага абраза. Сапраўдны ж абраз, які з'явіўся каля 500 гадоў таму, захоўваецца ў невялічкай Мікалаеўскай царкве, якая знаходзіцца побач з саборам. Знайдзіце хвілінку ў сваім жыцці і абавязкова завітайце ў Жыровіцы. Праўда, не пашкадуеце. Ну, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.